Каю! Огнем в очі палають, огнем бурами хмарам не стримать, в очі что зіхатять, огнем в очі палають, огнем бурами хмарам не стримать, в очі что зіхатять, огнем. Вялікая гульня. За мной! Промінула 2 поўні з апошняга паведамлення Гваздзіка. Значыць, крываўнік трымае яго пад арыштам. Або яшчэ горш. Не губляйма надзеі, Прымула. Не магу забыць слову Пятка. Самотны харобнік вестку лесам нясе. Хто нас уратуе, загубіць сябе. Мы высветлім, што з ім, абяцаю. Ханна, ты дакладна хочаш? Гэта можа быць небяспечна. Быць мышкай небяспечна. Калі Гваздзік яшчэ жывы, я знайду яго. Помні, Кіхар, падбярыся да Ефрафы так блізка, як зможаш. Ляці нізка і хутка. Ага. Прыглядзі за імі, Фрыз. За мной, капітан Гваздзік. Капітан Вярбельнік зноў вас чакае. Гваздзік? Ха, ну, Гваздзік, сёння ты гатовы мне адказаць? Дзе ты быў ноччу, калі мы пайшлі на Рэдстоун? Не ведаю, як табе, Вярбельнік, а мне ўжо надакучыла. Ты месяцамі пытаеш пра адно і тое ж. І буду пытацца яшчэ, пакуль ты не адкажаш. Дзе ты быў? Выйшаў з патрулём. Ты хлусіш? Як ты даведаўся пра пасткі вакол кураслепавай нары? Сустрэў труса з ягонай чарады. Той расказаў. Ха-ха-ха! Зноў мана! Чаму супраціўляўся арышту? Бо мой генерал адправіўся на бітву, а маё месца побач з ім. Дзе? Чарада Арэха! Ды зарубі ты сабе ўжо на носе. Я паняцця не маю. Мог? Урэзаць Гваздзіку харчаванне. Мо ў яго памяць асвяжыцца. Капітан, ён і так ужо атрымлівае чвэрць нормы. Ты чуў мяне? Забяры яго. Трымайцеся, капітан. Гваздзік больш не афіцэр, Рауслы. Не называй яго капітанам. Ты зразумеў мяне? Як скажаце.
капітан. Ён доўга не пратрымаецца без нармальнай ежы. Магчыма, ён кажа праўду. Ён нешта не дагаворвае, генерал. І я даведаюся, што. Нават калі давядзецца забіць яго. Карацей, калі мы нічога не зробім, гваздзікі да поўні не дацягне. Вярбельнік засудзіў яго нават без доказаў. Сілейскі смярдзючы вярбельнік жадае гваздзіку смерці. Так крываўнік адплаціў трусу, што выратаваў яго ад пастак бліскучага дроту. Мы мусім нешта прыдумаць. Гваздзік ведаў, чым можа скончыцца шпіёнства. Значыць, пакінем яго? Дзякуй табе, гваздзік. Шкада, што цяпер ты памрэш. Мне гэта таксама не падабаецца, але трэба глядзець праўдзе ў вочы. Як ты казаў, Пяток? Вярбельнік ужо засудзіў яго? Прыдумаў нешта рэх? Можа быць. Успомніў байку пра суд над Эльрахам. Калі Хуфс абвінаваціў Эльраха ў крадзяжы морквы і адправіўся на суд прынца Вясёлкі. А Эльрах скарыстаўся хітрасцю, каб выставіць Хуфсу дурнем. Пасля яго трукаў прынц Вясёлка не паверыў бы Хуфсе, нават калі б той сказаў, што неба сіняе. Чаму б не правярнуць гэта і з вярбельнікам? Каб яго абвінавачванні гучалі бы трызненне шалёнай псіны. Мне падабаецца. Апалонік, нам спатрэбіцца дапамога жывёл лугу. Я прывяду столькі дапамогі, колькі трэба. Калі будзем гатовыя, нам трэба ведаць, дзе знайсці вярбельніка. Я знайду яго і прычаплюся, як да яго прычапілася брыдкая ўсмешка. Ханна, як ты глядзіш на тое, каб стаць чароўнай феяй? Без праблем. А што за яна? Ёна, ты дома? Вітаю, трусы. Прыемна, што зазірнулі. Ёна, ты ўмееш спяваць? Як дрозд на досведку. А што? Ці ўмею я плаваць? Я што, падобна да качкі? Не, і ў гэтым увесь сэнс. А гэта абавязкова? Пачынай. Ты як пераспелая ягада, лаганец. Агідны вярбельнік з патрулём ніжэй па вадзе. Ясна. Прымусім вярбельніка паверыць у немагчымае. Жыццё гваздзіка залежыць ад нас. Нешта флэйру захацелася. Будьце хоць раз карыснымі і прынясіце яе. Бервяно, бачыш, з яго ты з'явішся. Хіба я не чароўна выглядаю? Ладно, усё гатова. Вярбельнік, о доблесны трус! Хто? Хто тут? Гэта я, Хана Малана, магутная фея! Калі ласка, не рабі мне нічога. Узрадуйся! Ханна Малана можа здзейсніць твоё самае запаветнае жаданне. Жаданне? Ты хочаш схапіць Арэха, Гуза і Пятка. Так? Так. Але адкуль ты ведаеш? Ханна Малана ведае ўсё. Я прывяду іх табе, але ты мусіш паверыць у магію магутнай феі. Паверыў? Ужо, так, цалкам. А потым прайсці па зачараванай сцежцы, калі асмелішся. А там хто? Паслядоўнік магутнай феі. Не звяртай увагі. Хадзем, зачараваная сцежка чакае. Ну вось, ты гатова. О, які святочны выгляд! Ханна і вярбельнік амаль тут. Спектакль пачынаецца. І памятай,
Чым больш дзіўна, тым лепей. Так, веру. Так, абсалютна. Пачынаем заклён, каб схапіць арэха, гуза і пятка. А зараз выкліч шалёную вожачыху. Чароўныя словы. Стэфа, лапа, дзелікус. Гучыць трохі дзіўна. Але добра. Стэфа, лапа, дзелікус. Месяц сівы, о, пашлі мне смаўжоў з крапівы, каб патануць у смаўжах да галавы. Што яна робіць? Спяваю месяцу пра вячэру са смаўжоў. Але дзень на дварэ. Найлепшы час спяваць месяцу. Удзень ён не зяе. Месяц сівы, кругавы, о, пашлі смаўжоў з крапівы. Заклён атрымаўся ўдалы. А цяпер трэба адшукаць зеленаножку ў сажалцы. Гэта немагчыма, яны не ўмеюць плаваць. Ты хочаш схапіць арэха ці не? Выдатны выступ, Йона. О, месяц сівы. Досыць, калі ласка. Мне не падабаецца, ані каліва. Спакойна, рабка. Панцыр не дасць табе ўтапіцца. Хутчэй, Ханна і вярбельнік набліжаюцца. Добра, панцыр, плыві. Заклён узмацніўся. Я адчуваю. Зеленаножкі не плаваюць. З ёй, пэўна, нешта не так. О, са мной усё так. Мы плаваем па восені. Так нашы пёрцы лепей растуць. Дурны трус. Зачараваная сцежка вядзе нас правільна. Наступным будзе пасланец ад фрыза. Ён прыйдзе? Не адразу. Калі заклён узмоцніцца, пасланец здзейсніць тваё жаданне, арэх, гус і пяток стануць тваімі вязнямі. Вось бы крываўнік быў тут. Толькі адно жаданне. Лаганец, твоя чарга. Ханна і вярбельнік ужо блізка. Файна. Чым хутчэй гэта скончыцца, тым лепей. Я выклікаю пасланца фрыза. Гэй, пасланец фрыза, мы чакаем цябе. Я тут. Ты? Прыйшоў ад фрыза? Ага, толькі што з неба. Давайте разбірацца. Табе што трэба? Арэха, гуза і пятка? Алабазум! Забірай. Крываўнік наш гаспадар. Ашаламляльна. Цудоўна. Ха! Ідзіце за мною ў фрафу. Крываўнік наш гаспадар, пойдзем за ім, толькі за ім. Так не пойдзе, хай слухаюцца мяне. Не магу, дружа. Ці здрадзіў гваздзік Эфрафе. Адкажам крываўніку. Ён здраднік, я ведаў. Прывяду крываўніка, так і зраблю. Мяне будзе славіць уся Эфрафа. Яны пачакаюць? Яны зачараваныя, таму думаю так. Ты найчароўнейшая з усіх фей свету. Дзякуй, дзякуй, дзякуй. Я вярнуся. Вы бачылі яго твар?
Уявляєте, я найчаровніша фея світу. Ладно, треба прибрати сляди. Спрацує, коли після нас нічого не застанеться. Я схапив їх! Атрымалася! Вядзіце гвоздіка, клічце генерала! Гэтыя офіцеры усе шалёныя. Абяцаю, генерал, армія не спатрэбіцца. Я магу прывезці арэха, гуза і пятка сам. Што ж гэта будзе за хітрык? І пра гвоздзіка яны ўсё раскажуць. Пацвердзяць тое, што я кажу даўно. Ён здраднік. Слінай не пырскай, вярбельнік. І не раскажаш, як збірайся гэта зрабіць? Мне складана растлумачыць. Лепш я пакажу вам. Я буду вельмі расчараваны, калі акажацца, што мы змарнавалі час. Лепш бы план спрацаваў. Праз яго я выглядаю як морква. Спрацуе. Вярбельнік верыць у забабоны. Так, але трэба пераканаць крываўніка, што вярбельнік вар'ят. Яны ў Эфрафе ўсе вар'яты. Крываўнік з вярбельнікам ідуць. З малым патрулём, гвоздзік з імі. Відаць, працуе. Яна з'явілася з гэтага бервяна. Хто? Чароўная фея. Падобная да мышы, але сапраўдная чараўніца. Хана Малана! Ты тут? Напэўна, чакае за арэхам ды чужынцамі. Сюды, генерал, за мной. Хана Малана! Гэй, ты чуеш мяне? А ты разумееш, што адбываецца, мох? Ні кропелькі, генерал. Вярбельнік трохі не ў сабе, капітан. Мох, не называй мяне капітанам. Не хачу, каб ты трапіў у непрыемнасці. Гэта мне вырашаць, капітан. Стефа Лапа Дилікус! Капітан Вярбельнік, растлумач. Так, пэўна, гучыць дзіўна. Вельмі. Разумееце, генерал, гэта заклён. Ён выклікаў вожачыху спявачку, яна хавалася ў ружовых пялёстках. Можа, я не так вымавіў? Стефа Лапа Дилікус. Не, правильно, правильно. Мяркую, нічога страшнага, генерал. Просто падумаў, вы захочаце яе ўбачыць. Дзівоснае відовішча. Уяўляю. Сюды, генерал. Хадзем ужо блізка. Ці заўважалі вы за капітанам Вярбельнікам раней дзіўныя паводзіны? Не больш, чым звычайна, генерал. Што ж, тады хадзем за ім. Просто тут, генерал. Тут плавала зеленаножка, клянуся. Напэўна, утапілася. Выглядала, што яна добра плавае. Нават не абмакрэла. Ведаеце, яны плаваюць, каб пёры лепей раслі. Ніколі такога не чуў. Кожны дзень даведваемся пра новае, так, генерал? Дык што, працягнем? Так, давайце. Напэўна, даведаемся яшчэ нешта. Усе трое былі перада мной. Правер сляды, мох. Нічога, генерал. Але пасланец Фрыза быў тут. Увесь чырвоны, з плюшчом на галаве, і арэх, і пяток, і гуз. Вядома, былі і яны. Можа, чароўныя словы спрацуюць. Стефа Лапа Дилікус! Стефа Лапа Дилікус! Яны былі зачараваныя і казалі, што пойдуць за вамі, генерал. Сказалі, што гвоздзік здраднік. А што каровы на месяцы скачуць, не сказалі?
На своє вуші чув. Я кажу правду. Ви мусите мне поверить, прошу, генерал. Ага-ха. Вярбельнік звальняється з поста. Доставить його у Ефрафу. Хай працює з рабами. Так, генерал. Ходім, капітан. Не. Покуль зубная фея вас не скрала. Чараўніца з кветкай на галаве. Пасланец соскочыў проста з неба. А звожачыхі кепская спявачка. Звожачыхі. Відавочна, што ён звар'яцеў. А ты пацярпеў ад гэтага, Гваздзік. Мне не варта было слухаць дзікія фантазіі вярбельніка. Ты заўсёды падтрымліваў мяне. Ведаю, што так будзе і надалей. Я вяртаю табе пасаду капітана і выбачаюся. Я заўсёды буду служыць Ефрафе, генерал. Я веру табе, капітан. Паганыя, пэўна, адчуванні. Прысягаць на вернасць, здраджваючы свайму генералу. Жахліва быць на ягоным месцы. Час выцягнуць Гваздзіка з Ефрафы. Ён мусіць быць з намі. Ён ужо адзін з нас. І даказаў гэта. Я бачыў фею і чырвонага труса. Гэта такая ж праўда, як тое, што днём свеціць сонца, магія існуе. Чароўныя пялёсткі словы. Вядома, бачыў, дружа. А цяпер хай магія дапаможа табе пацягаць каменне. Гэта ўсё ты! Згаварыўся з арэхам ды чайкай, я яшчэ дабяруся да цябе! Бачу цябе наскрозь, Гваздзік, самую душу! Чорны трус Зындлі ўжо ідзе па цябе! Рады бачыць цябе вольным, Гваздзік. Не ведаю, як вы звялі вярбельніка з глузду, але дзякуй за дапамогу. Далучайся да нашай чарады. Хадзем дамоў з намі. Не магу, прымула. Я патрэбны Ефрафе. Хто папярэдзіць вас пра планы крываўніка? Тады ты мусіш ведаць, дзе наша нара. На выпадак уцёкаў. Не хачу ведаць, бо магу прагаварыцца. Калі ласка, дазволь нам чымсьці адплаціць табе. Будзьце вольныя і шчаслівыя. Не дайце крываўніку перамагчы. Тады ўсё гэта будзе мець сэнс. Не разумею, Арэх. Ён не павінен там заставацца. Ён не можа пайсці. Гваздзік салдат, а крываўнік яго генерал. Але ён здрадзіў. У гэтым яго трагедыя. Мультфільм агучаны студыяй Гаварун Бай. Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Лявону Спірыдонаву, Валерыю Мяцельскаму, Сергею Еніну, Мацею Маланцыяліні Ваяйковым, сям'і Анфімавых, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне і ўсім фундатарам за падтрымку. Ha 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 ha!